і зноў распачну з гэтай фразы, таму што мы сапраўды сябры, і мы з вами заўсёды на сувязі. Таму чакаю вас у прамым эфіры. Далучайцеся. Сёння, як заўсёды, як звычайна, будзе шмат карыснай інфармацыі, будзе шмат спеваў, будзе шмат музыкі, шмат інструментаў, шмат разважанняў. Таму далучайцеся, будзем займацца. Былі вялікія выходныя, наперадзе яшчэ адны выходныя, але не забывайце пра заняткі спевамі, пра нашы заняткі онлайн. Заходзьце ў сетку і займайцеся, спявайце, развівайцеся. Я вітаю Ксюшу, якая да нас далучылася. Мы пачакаем яшчэ хтосьці да нас далучыцца. Давайте літаральна некалькі хвілін мы з вами пачакаем, таму што сёння я таксама шмат падрыхтавалася. Заўсёды за мной мае вакальныя шпаргалачкі. Для вас падрыхтавала, як вы і прасілі, песню свята. Вось, таму сёння зможам яе таксама праспяваць. Таксама напрыканцы будзе цікавая зноў віктарына з музычнымі інструментамі. Што ж, давайце, чакаю вас у эфіры. Нешта нас зусім не шмат. Да нас далучылася Мілана, гэта вельмі добра. Давайте яшчэ пачакаем літаральна некалькі хвіліначак, каб нас было больш, і мы з вами віртуальна ўсё ж такі распачалі наш занятак. І пачалі з вами займацца. Што ж, ну яшчэ пару хвіліначак. Ну што ж, давайте распачынаць. Астатнія да нас далучацца абавязкова ў працэсе нашага эфіру. І зноў вітаю вас усіх. Сёння чарговы занятак у Інстаграм. Нагадваю вам, што ўсе эфіры можна праглядзець на Ютубе, і літаральна заўтра выйдзе яшчэ некалькі заняткаў на нашым канале Арацэечка. Можна далучыцца да заняткаў. Усе гэтыя эфіры, яны захоўваецца. Што ж, ну, давайте не губляць час. Усё ж такі інфармацыі шмат. Давайте распачынаць. І распачынаем мы заўсёды, як заўсёды, з нашай рубрыкі «Дышы са мной». Дыханне – гэта прафілактыка вірусных захворванняў, якіх зараз, на жаль, шмат. Таму давайте будзем дышаць і будзем здаровымі. І, канешне ж, гэта дапаможа да падрыхтоўкі нашага артыкуляцыйнага апарату і ўвогуле нас да спеву. Што ж, першае дыханне. Паўтарайце за мной. Мы з вами выдыхаем на гук «Ф». Працуе наша дыафрагма. Не забывайце, што гэта такое, дзе яна знаходзіцца. Паехалі. Малайчынкі. А зараз на гук «Ш». Добра. А зараз на гук «Ч».
Добра. А зараз з вами зробимо зброс. Глибокий удох праз нос і видох праз рот. Так само наш животик надувається. Поїхали. Молодчинки. А зараз робимо видих на гук Ф, але трошки хутчей. І ще. І третій блок. Молодці. А зараз практикування собачка. Молодці. Зробимо з вами зброс. Вдох праз нос, видох праз рот. Працює наш животик. Глибокий вдох. Видох. Молодчинки. Что ж, молодцы. И давайте с вами еще зробимо одно практикування по Стрельниковой, якое называется ладошки. Нам потребуются наши с вами ладошки. И мы будем активно шморгать носом, выдыхать. Выдох праз рот происходит сам собой. Не забывайте, что наша диафрагма напружена. Давайте зараз зробимо 8 разів jeszcze. Молодці. І опошній раз зробимо 8 разів. Поїхали. Молодці. Що ж, молодчинки. Так, а ми переходимо з вами до наступного блоку. Давайте сьогодні виконаємо некалькі практикувань з нашої артикуляційної разминки. Гэта таксама нам дадасть доброго настрою. Зробимо з вами практикування, якое називається шторочка. Молодці. А зараз зробимо практикування трубочка. Добре. Так, і ще одне практикування. Трубочка-усмішка. Активно наши кончики вуснов тягнутся наверх. Добре, а зараз зробимо активний губний зброс. Як ми будемо це робити? А ось так. Повторяйте за мною. Добре. Молодці. Що ж, а ми з вами пойдемо далі і зробимо, перейдемо до рубрики «Заспівайка». И зробим с вами такое практикование. Давайте будем его вспоминать.
ха, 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 хо, ха, хе, ха, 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 хо, ха, хе. Активно працює наша діафрагма. Ха, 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 хо, ха, хе, ха, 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 хо, ха, хе. А зараз по 2 разы. Гэта практыкаванне вы ведаеце, паўтарайце за мной. Ха, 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 хо, ха, ха, хе, ха, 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 хо, ха, ха, хе. А зараз по 3 разы. Поехали. Ха, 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 хо, ха, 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 хе, ха, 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 хо, ха, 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 хе. А зараз по 4. Ха, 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 хо, ха, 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 хе, ха, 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 хо, ха, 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 хе. Молодцы. Что ж, а мы з вами будем переходить далей на другі этап нашей рубрики «Заспявайка». Зараз мы перенесемся на экран, там будет до вас дапаможнік. Будем з вами спевать. Подрыхтована распевочка. Что ж, давайте едем на наш экран. Гэта практыкаванне мы таксама выконвалі на занятках. Давайте будем яго успамінаць. Што ж, рубрика у нас «Заспявайка». Так. І гэта практыкаванне на развіццё нашага з вами дыяпазону, вакальнага дыяпазону, каб мы маглі спець больш нотак высокіх, нізкіх, прыгожых. Давайте распачнем, давайте будем успамінаць. Но. Падымаемся наверх, а на другой частцы мы з вами нібы жуем жвачку. Вспоминайте. Но. Зараз я вам нагадаю. Першая частка. Пасачыце за моими вуснами. Но. А другая частка активно жуем нашу мелодию. Но. Вось так робім. Першая частка імкнецца наверх, другую мы жуем. Што ж, звяртаемся до наших складов. Поехали. Не хутка. Давайте спачатку распачнем не хутка гэта рабіць. Старайцеся рабіць гэта гучна, таму што вось такое практыкаванне у нас. Развиваем наш с вами вокальный диапазон. Поехали. Но. А тут но. А тут но. Імкнемся до верхней ноты. І яшчэ но. А тут но. А тут но. А ніжэй но. Яшчэ, ну нізе.
Но, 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 но. Добра. А зараз запрашаю вас зрабіць гэта хутчэй. Гэта самае практыкаванне, але трошечкі хутчэй. Но, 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 но. Менавіта так. Но, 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 но. І наші з вами вусна не забываюць таксама так жа працаваць. Но, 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 но. Актыўна жестыкулюем. Можа дапамагчы нам наша зеркало. Но, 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 но. Што ж, звяртаемся на экран. Поехали, трошечки хутчэй. Но, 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 но. Но, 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 но. Но, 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 но. Но, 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 но. Но, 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 но. Но, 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 но. Но, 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 но. Jeszcze. Но, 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 но. Но, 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 но. Jeszcze. Но, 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 но. Но, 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 но. Jeszcze. Но, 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 но. Но, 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 но. Малайцы. Спадзяюся, ўсё атрымалася. Так, мы з вами пераходзім на наступную рубрыку. Рубрика, якая называецца «Хуткамоўка». Можете наш з вами карандашик падрыхтаваць. Будем з вами чытаць з ім, як мы заўсёды гэта робім. Хуткамовачка ў нас застаецца з мінулага разу. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Бяром наш з вами аловачак. Отак вот між зубок яго, не патрэбна яго отак вот глубока. Таксама памойце яго, прадэзінфіцыруйце, не забывайце, гэта вельмі важна. І ось сюди на зубки яго пакладзем. І будем чытаць, не хутка вымаўляючы кожную літару. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Што ж, звяртаемся на экран. Давайте на гуках «Р» будем качацца, будем их вымаўляць з вялікім усілем, так? Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. І яшчэ разочак, давайте, далучайцеся. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. А зараз трошечки хутчэй. І наш аловачак таксама у нас застаецца у нас у зубках. Вось для тых, хто не быў мінулы раз, давайте будем паўтараць, будем вучыць ізноўку. Ось так вот замінаем наш аловачак і поехали трошечки хутчэй. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. А зараз пазбавімся ад нашага аловачка
і паспрабуем пачытаць гэтую хуткамоўку без аловачка і пішыце свае пачуцці, што ў нас атрымліваецца. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Што ж, даю вам, давайте 30 секундаў, прачытайце самастойна без аловачка, паспрабуйце, пішыце свае адчуванні, што ў вас атрымліваецца. Добра, малайцы, і давайте яшчэ раз, некалькі разоў разам. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Лаўрэн лавіў рыбу, Лара варыла рыбу з лаўровым лістом. Малайцы, што ж, да гэтай хуткамовачкі мы звернемся яшчэ сёння ў Zoom, калі будзем займацца. А мы пераходзім далей. Спадзяюся, што вы не стаміліся. А калі стаміліся, то зараз будзе рубрыка, на якой можна будзе адпачыць, але разважаць таксама патрэбна будзе. Што ж, мы пераходзім да рубрыкі, якая называецца «Слухаем музыку». Зараз будзем слухаць музыку, і сёння хачу прадставіць вашай увазе нямецкі гурт «Фаун». Мы з вамі яго ўжо слухалі і спявалі кампазіцыю іх. Гэта «Унда» кампазіцыя. До нас далучылася Аня. Вітаю. Спадзяюся, што і Даша до нас далучылася. Далучайцеся, сябры. Разам нам будзе значна весялей. Добра, што вы далучыліся. Што ж, а зараз нас чакае рубрыка «Слухаем музыку», і мы паслухаем гурт «Фаун». Гэта такі акустычны іх выступ. Пішыце, якія інструменты вы бачыце. Гэтыя інструменты мы з вамі ўсе ўжо праходзілі. І пішыце іх назву, і ўвогуле падабаецца вам кампазіцыя ці не. І як вы думаеце, якія інструменты дзе васцыліравалі? Паслухайце уважліва, калі ласка. Што ж, да нас далучылася яшчэ Аня, яшчэ адна Аня. Весна, ўсіх вітаю. Наконт Васілісы я не ведаю. Васіліса ў эфір все ж таки не выйшла до нас, але ўсіх запрашаю выходзіць у эфіры. Вось у нас Мілана такі самы актыўны удзельнік нашага онлайн навучання. Спадзяюся, што абстаноўка не вельмі такая добрая зараз, і займацца мы яшчэ з вамі онлайн будзем, таму патрэбна нам будзе пристасовываться до таких умов, потому долучайтесь, развивайтесь, слухайте добрую музыку. Конечно же, не забывайте наши песни и не забывайте вокальные практикования. Вось. Ну что ж, рубрика «Слухаем музыку». Вся увага на экран. Для вас играе гурт «Фаун», немецкий гурт. Вельмі добра, што далучаецеся і з машын, і з дач сваіх. Дзякуй вялікі. Музыка нідзе не лішняя, таму дзякуй вам, што заўсёды разам і на сувязі з настаўнікам.
якія інструменты тут ёсць, пішыце. Коловая лира, все верно. Альбо просто лира, можно сказать. Так. А як называется гэты перкусійний інструмент? Барабанчик. Хто ведае, як называется такі барабан? Што ж, гэты інструмент называўся дарбука. Вось гэты барабанчик называўся дарбука. Запомніце, Купить дарбука. автозапчасти, не выходя из дома. Так, у нас тут пайшла реклама. Зараз звяртаемся до святла нашага. Што ж, перкусійны інструмент называецца дарбука. Мы з вами гаварылі ўжо пра падобны на гэты інструмент барабан, ён называецца джембе, а вось з пластикавым таким паверхам гэта інструмент дарбука, мае другое гучанне, ну, як вы ўжо пачулі на гэтым відэа. Што ж, малайчынкі, дзякую, што вам гэта музыка спадабалась, мне яна таксама спадабалась, і вельмі цікавая тут гучала і флейта з цікавым тэмбрам. Мы з вами гаварылі, што тэмбр гэта акраска гука, яго гучанне. Спадзяюся, вы ўжо разлічваеце гучанне інструментаў. Таксама тут была арфа, пра якую мы ўжо з вами гаварылі, і была колавая ліра, калёсная ліра. Што ж, ну не буду вас таміць, мы пераходзім да рубрыкі «Спяваем разам». Давайте сёння з вами заспяваем. Пішыце, якія песні вы хацелі б выканаць сёння. Вось, а давайте распачнем з вами з песні, якую мы даўно ўжо не спявалі. Сёння я падрыхтавала яе да вас. Гэта песня «Вялікае свята». Давайте з яе распачнем. Ну, а потым пішыце, якія песні хацелі б выканаць вы сёння. Для вас песня «Великое свято» на экране. Давайте вспоминать, что ж там было у гэтай песні такого. Заспяваем яе разом. Ой, свято
співають свята, свята. Звонкая песня, песня Беларуси, родная сторонки, свята, свята. Застилайте столы, столы тесовые, наливайте кубки медовые. Дорогие гости, сердечно вітаєм, щиро запрошаєм на свято до нас. Што, спадзяюся, вы успомнілі гэту песню, заспявалі яе. Малайцы. Што ж, сёння таксама рыхтавалася да песні «Бычкі». Бычкі бушуюць. Давайце, чтоб я нездарма ўсё ж такі рыхтавалася, давайце заспяваем пра бычкоў. Пішыце, якія яшчэ песні хацелі б вы выканаць. Выйду я на двор, бычки бушують, юр'я, юр'я, бычки бушують, бо весну чують, юр'я, юр'я, весну чують, речки загулі, ляди поплили, юр'я, юр'я, ляди поплили, зеленый луга, квітки зацвіли, юр'я, юр'я, квітки зацвіли. Юр'я, юр'я, квітки збирати, вяночки віті, юр'я, юр'я, вяночки віті, юр'я спявати, юр'я, юр'я, юр'я спявати, вяночки віті, юр'я спявати, юр'я, юр'я, юр'я спявати. Юр'я, юр'я, бички бушують, юр'я, юр'я, бички бушують, юр'я, юр'я, бички бушують. Молодці. Весна написала, што хоча выканаць песню «Кучарочкі», нічога не мае супраць.
Давайте проспеваем кучерочки. Кучерочки ще й малия, гонять коні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Я ще конік не напівся, кучерочок затопівся. Я верві ще ковервонік, не вірві, напівірвівся, кувар вечера вервочок затопівся. Я верві ще ковервонік, не вірві, напівірвівся, кувар вечера вервочок затопівся. Поб'ю вокни, поб'ю рами, пошлю к мілце телеграму. Павір виб'ю в обір вокни, павір виб'ю раврвами, павір вишлю к мілце телеграму. Павір виб'ю в обір вокни, павір виб'ю раврвами, павір вишлю к мілце телеграму. Телеграммой деть по Ницце не доходить к моей милоце. Ты вервили гравер, мамой деть верви по не вервице, не вервит доховар водить к моей милоце. Ты вервили гравер, мамой деть верви по не вервице, не вервит доховар водить к моей милоце. Кучерочки ще й малия, гонять коні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Кувар вечера вервочки, ще й верві, малий верві, яго вервонітько вервоні до води. Мілан, ми зрозуміли, що ти свою кошку вельми любиш. Сподіваюся, що ви не з ёй не ссоритеся, так? Муся твоя, сподіваемся, что ей все добре, и вы с ёй сябруете. Что ж, девчатки написали, что хочет проспевать песню «Ведьма». Давайте проспеваем, а я вас запрошаю все ж таки долучаться до нашего флешмобу і здымаць міні-кліпы на гэтую песню. Вельмі вас чакаю, тому што ў мяне толькі 3 кліпа пакуль што. Хацелася б, чтобы іх было хотя б 8. Давайте, дзяўчаткі, долучайтеся. Весна, Аня, давайте чакаем ваших кліпаў. Мілана з Мусей таксама могуць паздымацца у такім домашнім кліпе. Што ж, давайте, запрашаю вас. А мы проспеваем песню «Ведьма». На Івана купала, ведьма зеле копала. Треба ведьму споймать и на вогонь ведьму класти. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. По дрынах не ходила и коровок не доила, сыр и масла не сбирала, удежечку не складала. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Чья мать и ведьма гулять не выходит, дочку не пускает. Ды вечеру варила, черава парила. Чур,
відьма, чур, чур, відьма, чур. Ходи, Марья, домой, неси, Марья, ключи. Замкнуть ведьме зубы, замкнуть ведьме зубы. Которая коров заклинает, молоко сбирает. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. На куполе не была, то ведьма была, да Киева летала, купола. На куполе не была, то ведьма была, да Киева летала, купола. Што ж, малайцы, спадзяюся, заспявалі вы гучна і добра. Што ж, якую яшчэ песню мы з вамі заспяваем? Бо сёння нам дазваляе час праспяваць нешта яшчэ. Пішыце, што вы хацелі, дам вам 30 секундаў, каб вы гэта зрабілі. Можа, вы хацеце праспяваць базар, унда, ці ой музыкі, ці песню пра каня, ці месяца дагарае. Месяцы, добра. Ці стукалку-грукалку. Ну што ж, уже напісалі пра месяцы дагарае. Сапраўды, даўно не спявалі. Давайце заспяваем гэтую з вамі песню. А хто помніць, памятае танец, запрашаю вас таксама танчыць. Паехалі. Месяце догорае, месяце догорае, лёлюшки, лёли, месяце догорае. Пане парнако ходя, паньо побожедає, лёлюшки, лёли, паньо побожедає, що у Києві дзвонять, нарнако говорять, льолюшки, льолі, нарнако
місячі сама, місяце догорає, місяце догорає, льолюшки, льолі, місяце догорає, льолюшки, льолі, місяце догорає. Молодчинки. Что ж, великі молодці. Добре співали, сьогодні шмат чого приспівали, заспівали. Що ж, наприкінці у рубрики нашої з вами «Розвітайка» запрошую вас долучитися до чаровного світу музичних інструментів ще раз і погуляти у невеличку вікторину, як і минулий раз. Це буде гучання нейкого інструмента, потім буде його малюночок. Запрошую вас писати у коментарях, що гучали за інструменти, що ви бачите, а потім з вами ми розберемо, коли будуть питання, так само відкажу на усі ваші питання. Тому запрошую вас всю увагу свою звернути на екран. Міланки забыть про свою кошку і все ж таки долучитися до нашого занятку. Давайте. Пишите, что за инструмент гучить. Што гэта гучаў за інструмент такі? Пишите, што гэта быў за першы інструмент, што гэта за другі такі інструмент. Все яны народныя інструменты. З гэтым інструментам мы з вами знаёміліся. А што гэта за інструмент? Давайте думаць, як называлася дудачка тая. Якая была, увогуле гэта не зусім дудачка. А што гэта такі за бразготны інструмент? Як ён правільна называецца? І яшчэ адзін шумовы інструмент ужо. Ці вядомы вам такі інструмент музычны? Бубен, верно? І яшчэ адзін. А гэта што такое? Як называецца прафесійны інструмент, калі на ім граюць? Лыжкі, верно. І вось яшчэ адзін. Што
што гэта за гучанне такое? Свистулька, верно, а больш прафесійная свистулька называется. Что ж, малайцы нам піша наш канал. Ну, давайте разберем. Першы інструмент усім вядомы, рускі народны, ён больш, канешне ж. І вось так ён выглядае, так ён гучыць. Балалайка. Гэта было лёгка. Наступны інструмент вось так гучыць, так. І напісалі, што гэта цымбалы. Не совсем, гэта не цымбалы. Гэта рускі таксама інструмент, больш характэрны, але на Беларусі ён таксама існаваў. Называецца гуслі. Думаю, вы чулі такую назву. Гуслі. Запомніце. Наступны у нас быў інструмент, які гучаў вось так. І я думаю, вы павінны яго ведаць, таму што не адзін раз мы да яго звярталіся. Гэта інструмент называецца жалейка. Жалейка. Вспамінайце, такая же частка ёсць яшчэ ў аднаго беларускага інструмента. Давайте ў каментарыях пішыце, як называецца гэты інструмент, у якога таксама такая частка ёсць, але яшчэ з мяшком і бурдонам. Што гэта такі за інструмент? А гэты інструмент жалейка. Не блытайце з дудачкамі, дудачкі гучаць зусім па-другому. І яшчэ адзін усім вядомы інструмент. Канешне ж, ён называецца баян. Верно, баян. Напішыце ў каментарыях, чым адрозніваецца баян ад акардэона. Якое іх адрозненне? Таксама чакаю ад вас адказу. І далей ужо у нас шумавыя інструменты. Весна верно напісала, што гэта бубен, называецца бубен. Так, гармошка, таксама можа быць гармошка, але гэта быў баян. А ў чым адрозненне баяна ад акардэона? Яшчэ адзін інструмент. Весна таксама верна напісала. Гэта лыжкі, ложкі, шумавы інструмент. І Мілана верна напісала, што наступнае гучанне характэрна для свістулек. Але больш прафесійныя свістулькі, я вас наводзіла на адказ. Гэта мы з вами гаварылі, гліняныя інструменты, падобныя на галаву гусеня. Гэта акарыны. Вспамінайце, гаварылі пра такое, акарыны. І апошні інструмент вось так выглядае, называецца ён бразготка или трещотка. Вось такая палачка такая палачка, і калі ёй круціць рэзка, то будзе вось такі бразготны цікавы гук. Што ж, малайчынкі, Весна нам адказала, што акардэон ад баяна адрозніваецца сваімі клавішамі. У баяна гэта кнопачкі, у акардэона гэта клавішы, як у інструмента піаніна. Альбом, яшчэ мы мінулы раз гаварылі, што з такімі ж клавішамі гэта раяль, і яшчэ ён называецца фортэпіана. Што ж, буду звяртацца да вас. Вяртаюся да вас. Што ж, надыходзіць час у нас развітвацца з вами. Наш эфір падыходзіць да свайго канца. Усе малайцы, вялікія малайцы. Спадзяюся, у вас добры настрой. Вы даведаліся шмат чаго новага, цікавага. А я вас запрашаю зараз у дадатак Zoom, там пазаймаемся яшчэ, падрыхтуйце свае аловачкі, перапішыце ў свае шытачкі нашы хуткамовачкі, не забывайце. І анансую вам наступны эфір, які пройдзе ў суботу. Ён распачнецца ў 2 гадзіны.
І пасля яго таксама будзе сустрэча ў дадатку Zoom. Вось, таму не забывайце, далучайцеся, у вайберы яшчэ будзе ўся падрабязная інфармацыя. І для тых, хто далучыўся трошачкі пазней альбо не паспеў, версіі ўсіх інстаграм-заняткаў яны ёсць на нашым канале Арацэечка, на YouTube можна знайсці, набраўшы Арацэечка, альбо, калі што, я вам магу скінуць спасылку, і вы зможаце далучыцца да заняткаў офлайн. Што ж, да новых сустрэч, не забывайце пра занятак у суботу, і зараз сустрэнемся ў Zoom, ужо з вамі паразмаўляем. Пока!